Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Хлопчыкі, а ці ведаеце вы, што сённяшні дзень асаблівы, пахучы і вельмі смачны? Цікава, Кася, чаму ён менавіта такі? А ўсё таму, што сёння адзначаюць сусветны дзень хлеба. Так, я чуў пра гэтае свята. І што патрэбна рабіць у гэты дзень? Пячы духмяныя буханкі ці каштаваць іх? А вось давайте разам даведвацца, якія традыцыі і цікавыя факты звязаны з адным з галоўных прадуктаў у свеце – з хлебам. Давайте пачынаць. Па-першае, хлеб сапраўды галоўны на нашым стале. У Беларусі здаўна казалі: хлеб усяму галава. А яшчэ з хлебам з соллю сустракалі гасцей. Такі падыход быццам казаў, што гаспадары вельмі рады ўсім, хто да іх завітаў. Такая традыцыя засталася і сёння, як і традыцыя частаваць маладых на вяселлі караваем, які з'яўляецца сімвалам дабрабыту і шчасця. Людзі заўжды адносіліся да хлеба з павагай, таму яго ніколі не выкідвалі і нават не пакідалі на стале голым. Заўсёды накрывалі рушніком. Раней, калі жанчыны пяклі хлеб, водар стаяў на ўсю вёску. Свежы хлеб і зараз вельмі смачна пахне. Напрыклад, калі яго толькі паклалі на прылавак у магазине ці пякарні. Вельмі смачны быў хлеб, для якога цеста рабілі на рошчыне. Такі хлеб яшчэ называлі жывым. Жывы хлеб? Гэта нешта казачнае, як і жывая вада. А вось і не. Гэта насамрэч такі хлеб. Уся справа ў тым, што рошчына – гэта жывы кавалачак цеста, у якім знаходзяцца і жывуць мікраарганізмы. Яны дапамагаюць хлебу падымацца, робяць яго пышным, духмяным і вельмі карысным. А хлеб, які прадаюць у звычайных крамах, вырабляюць інакш? Так, Кася, замест рошчыны выкарыстоўваюць дрожджы. Ага, зразумеў. Менавіта таму і водар у хлеба, які пяклі раней, быў такі асаблівы? Атрымліваецца, што так. На жаль, мне не пашанцавала паспрабаваць такія буханачкі. Не сумуй, Кася, бо зараз традыцыя жывога хлеба зноў вяртаецца да нас. Што ты маеш на ўвазе, Лесік? А тое, што ў нашай краіне зараз ёсць шмат мясцін, дзе можна пакаштаваць сапраўдны жывы хлеб адразу з печы. Ой, я хачу такі хлеб. І дзе ж гэта можна зрабіць? Такая прапанова ёсць у розных турыстычных аб'ектах. Напрыклад, у аграгарадку Батвінава існуе музей хлеба, дзе можна не толькі пачаставацца духмяным боханам, але і самому яго спячы. Хачу на такі майстар-клас. А я чуў, што ў вёсцы Жодзішкі ёсць не толькі музей хлеба, але і сапраўдны вадзяны млын. Дарэчы, адзіны, які працуе ў нашай краіне. Ой, зараз я ў Жодзішкі хачу. Гэта ж так цікава паглядзець, як атрымліваецца мука. А яшчэ я ведаю, што ў нашай краіне існуе традыцыя пячы хлебныя боханы на капустным лісце або дубовых лісточках. Так і ёсць. Таму, калі хочацца пакаштаваць розных і незвычайных хлебных вырабаў, трэба абавязкова завітаць на фестываль «Бацькава булка». Што ж, хлопчыкі, не ведаю, як вы, а я маю намер пабываць ва ўсіх гэтых мясцінах. Я нават і не думала, што гісторыя хлеба можа быць такой цікавай. Згодны, Кася. Я б таксама хацеў паглядзець, як вырабляюць хлеб у сапраўднай беларускай печы. Далучаюся да вас. Але зараз я прапаную паглядзець не на хлеб, а на Машу з мядзведзем. Таму што зараз надышоў час мульціпаказу. Хлопчыкі, а вы калі-небудзь бачылі сапраўдны верталёт? Я толькі ў фільмах ды ў розных перадачах. А я бачу толькі здалёк, але так хацелось палятаць на ім. А калі я вам скажу, што вы дакладна бачылі маленькі прыродны верталёт? Мы вырашым, што ты жартуеш. Ці як заўжды нешта цікавае прыдумала. Не зусім прыдумала, хутчэй заўважыла. Жывы верталёт у прыродзе – гэта ж страказа!
Яна лятае так хутка, што, здаецца, зараз зробіць віраж ці пасадку на ваду альбо кветку. А сапраўды, Кася, гэтыя насякомыя і праўда як маленькія верталёты. Згодны, стракозы яшчэ тыя майстры палётаў. А давайте даведаемся пра гэтых дзіўных насякомых больш. Падтрымліваю. Стракозы – гэта сапраўдныя паветраныя акрабаты. Жывуць яны каля вадаёму, бо менавіта ў вадзе гадуецца іх патомства. У Беларусі стракозы сустракаюцца амаль усюды. Аднак прасцей за ўсё пабачыць іх можна побач з рэкамі, ручаямі, балотамі ці азёрамі. Існуе шмат відаў стракоз, якія адрозніваюцца па памерах і колерах. Напрыклад, самая вялікая стракоза на нашых прасторах мае размах крылу ад 12 сантыметраў, а даўжыню цела 8 сантыметраў. Сярод самых распаўсюджаных колераў стракоз гэта зялёны, сіні, фіялетавы, жоўты, чырвоны і чорны. Некаторыя з іх могуць быць вельмі яркімі і маляўнічымі. А вось сапраўдны цікавы факт. Стракозы могуць лятаць з хуткасцю да 50 км ў гадзіну, а яшчэ раптоўна змяняць накірунак палёту, што дазваляе ім прытка ўцякаць ад ворагаў і хутка знаходзіць ежу. Такая незвычайная каардынацыя – гэта сапраўдная суперздольнасць стракоз. Нават самыя сучасныя верталёты не могуць пахваліцца такой манеўранасцю. І гэта не ўсё. Стракозы могуць выдаваць гукі для прыцягнення ўвагі. У розных відаў гукі могуць адрознівацца ад простага гулу да складаных мелодый. Ёсць і яшчэ адна цікавая асаблівасць стракоз – гэта здольнасць да маскіроўкі. Некаторыя віды могуць змяняць колер або форму. Гэта дапамагае ім заставацца ў бяспецы. Якія ж цікавыя гэтыя стракозы. На жаль, глядзець на іх у навакольным свеце можна будзе толькі летам. Я лічу, што сумаваць не трэба. Тым больш, што зараз я прапаную паглядзець мультфільм. Мы згодныя. А калі ён будзе яшчэ і пра палёты... Ведаеце, хлопчыкі, я лічу, што восень – самая крэатыўная пара года. Гэта таму, што яна самая яскравая і шматкаляровая? Менавіта так. Згодны. Зімой усё белае, вясной і летам зялёнае, а восенню ну проста вясёлка на дрэвах. І праўда, Лесік, калі прыгледзецца, можна усе колеры ўбачыць. А вы ведаеце, з якіх колераў складаецца вясёлка? Дакладна. У ёй ёсць чырвоны, блакітны, зялёны А яшчэ жоўты, сіні, аранжавы. і фіялетавы. Мабыць, вы ўсе назвалі, але хто памятае іх паслядоўнасць? Я блытаюся. А ўсё таму, што трэба ведаць лёгкую падказку. Гэта якую? Я ведаю верш, у якім першая літара ў слове – гэта першая літара назвы колеру. Запамінайце. Чыж аддаў жуку загад, брат, схавай фотоапарат. І праўда, лёгкая і смешная. Так. Пасля такой падказкі ў колерах ужо не заблытаешся. Давайте пералічым разам. Чыж – чырвоны, аддаў – аранжавы, жуку – жоўты, загад – зялёны, брат блакітны, схавай сіні, фотоапарат фіялетавы. Цяпер лёгка запомніць. Сябры, а вы ведалі, што ў колераў ёсць вельмі дзіўныя назвы? Напрыклад, ёсць колер слановая костка. Хоць ніякага слона ў ім няма. дакладна. Слона няма, а колер ёсць. Вось дзіўна. А якія яшчэ ёсць цікавыя назвы? Прапаную даведацца пра іх праз гульню. Мне падабаецца, і што патрэбна рабіць? Правілы простыя. Я кажу назву, а вы павінны адгадаць, гэта сапраўдны колер ці я яго прыдумала. Прымаем выклік. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся. Вось першая назва. Колер мокрага асфальту. Сапраўдны ці прыдуманы? Сапраўдны. Я ведаю машыну такога колеру. Правільна. А мядовы заяц – гэта колер ці жарт? Мне здаецца, што жарт. Няма такога. Правільна, Лесік.
А вось наступны. Бабуліны яблыкі. Ці ёсць такі? Якая прыгожая назва. Хай будзе сапраўдным колерам. І такі колер ёсць. А вось ціхі вечар. Вось я нават адчуваю, што ты гэтую назву зараз прыдумала. Так і ёсць. Ну, і апошні. Мядзведжыя вушкі. Прыдумка. А вось і не. Гэта сапраўдны колер. Якая цікавая гульня. І назвы такія незвычайныя. Што ж, хлопчыкі і дзяўчынкі, хто адгадаў больш за ўсіх, той сапраўдны майстар колераў. А хто памыліўся, не хвалюйцеся, восень яшчэ і падкіне вам яскравых падказак. Ну, а я запрашаю ўсіх на мульціпаўзу. Вось і праляцеў наш сумесны ранак. Ён быў цікавым, прыемным і цёплым. Дзяўчынкі і хлопчыкі, жадаем вам добрага настрою і неверагодных прыгод. А мы сустрэнемся з вамі зранку у нашым добраранку!